Трагедыя здарылася каля вёскі самі Госцічы. 10 чалавек на аэраглісеры праз раку дабіраліся на базу адпачынку. Каля 3 гадзін дня лёд пад транспартным сродкам проламіўся і судно перакулілася. 3 чалавекі апынуліся под водой. Один из них утонул. Двоих удалось рабочему извлечь из воды, однако также один из них скончался до прибытия бригады скорой медицинской помощи. Второй мужчина в настоящее время находится в учреждении здравоохранения. Его состояние медиками оценивается как тяжелое. Зараз на месцы здарэння вадалазы праводзяць пошукі цела 30гадовага мясцовага жыхара, які патануў. Між тым, у бліжэйшыя дні на тэрыторыі вобласці захаваецца цёплае надвор'е, а значыць, лядовая покрыва вадаёмаў працягне імкліва раставаць. Па інфармацыі выратавальнай службы бяспечным лічыцца лёд таўшчынёй не менш за 7 сантыметраў. Ён мае зялёны колер. Брудны або бура-шэры лёд звычайна ўжо падталы і нетрывалы. Калі на працягу 3 дзён тэмпературны рэжым захоўваецца на ўзроўні 0 градусаў, трываласць лёду зніжаецца на 25%. Але, як бачым, заўзятых аматараў падлёдных галоваў усё гэта мала ўражвае.